Рабочие нас просто послали. Я менавіта это и хотел сказать. Все трещит, все распадается, все разваливается. Вот что значит, Юра, после армии не бегать. А проходит несколько месяцев, и все, а что это было? Просто однозначно, забей меня. Яны выбухоподобно. Ну так, Юра, я погожусь. Я нават признаюся. И при этом... Дзень 17 сакавіка 90-го года, думаю, маладым за 25 гадоў нічога не скажа, але, безумоўна, яны дзесяткі разоў чулі пра падзею, якая ў гэты дзень адбылася. Калі чыталі спасылкі на вынікі так званага всесаюзнага рэферэндуму аб захаванні СССР. Вось як фармулявалася пытанне, якое было вынесенае на прызначаны Гарбачовым рэферэндум. Ці лічыце вы неабходным захаванне Саюзу Савецкіх Сацыялістычных Рэспублік як абноўленай федэрацыі раўнапраўных суверэнных рэспублік, у якой будуць у поўнай меры гарантавацца правы і свабоды чалавека любой нацыянальнасці? Вот што значыць, Юра, пасля арміі не бегаць і не тое дыханне. На адным дыханні такое доўгае пытанне я ўжо прачытаць не змог. Вось гэта я просто бяру цытату са сваёй кнігі 91 пра падзеі таго года. Ну, але вось яшчэ адна цытата, ужо не Гарбачова, а аднаго палітычнага аналітыка, які у газеце «Навіны БНФ» адразу пасля таго рэферэндуму пісаў вось што, цытую: «Рэферэндум не быў рэферэндумам па сваёй сутнасці. Па ўсіх прыкметах гэта была хутчэй шырокамаштабная прапагандысцкая акцыя». Аўтар гэтай фразы, Юра, ты. Вось праз амаль 3 дзесяцігоддзі. Ты згодны з такой ацэнкай? Прапагандысцкая акцыя? Я ў значнай ступені і зараз ёсць згодны. Справа ў тым, што ніякія законы Савецкага Саюзу не патрабавалі правядзення гэтага рэферэндуму. Быў Савецкі Саюз, ён як бы закон не патрабаваў пацвярджаць як бы яго існаванне. А у Гарбачова быў зразумелы палітычны разлік, ён адчуваў, што все трещит, все распадаецца, все развальваецца, падаткі ў цэнтр не плацяцца. І вот ён вырашыў як бы абаперціся такім чынам як бы на народную думку, на народнае меркаванне. Хаця як бы внутры гэтага самога пытання, внутры нават самой пазіцыі Гарбачова была пэўная супярэчнасць. Бо на першы погляд, здавалася б, можна было вынесці пытанне простае. Ці хочаце вы захавання Савецкага Саюзу? І тады як бы было все зразумела. Чаму оно было... А чаму ты думаеш, ён не вынес? Між іншым, калі я казаў, што рэферэндум прызначаны Гарбачовым, я тут крыху спрасціў сітуацыю. Ён яго ініцыяваў, але прызначаў рэферэндум Верховны Совет СССР, і па законе Верховныя Саветы Рэспублік павінны былі яго прызначыць, што ў Беларусі, між іншым, не адбылося. Я пазней пра гэта скажу. Ну, это бы адбывалася таму, што дзяржава трещала. Таму што нават вельмі лаяльныя, скажем так, саюзнаму цэнтру эліты, лідары рэспублік казалі, заяўлялі, што да, хай будзе Савецкі Саюз, але не такі, давайте мы яго памяняем, давайте мы яго зменім. Ніякага дакументу, ніякага пагаднення пра тое, якім ён будзе, не было. І таму Гарбачоў, Верховны Совет СССР, вот і прыняў такое, як бы, такую дзіўную, грувасткую фармулёўку, што давайте мы кшталту і яго адновім, давайте мы яго зменім, і давайте мы яго захаваем. Таму што ў той сітуацыі, вот просто задаць пытанне, давайте мы захаваем Савецкі Саюз, это палітычна было немагчыма. З іншага боку, варта сказаць, вот ты сказаў, па Савецкім Саюзе быў рэферэндум, 6 республик в этом не удзельнічалі. Это Армения, Грузия, 3 балтыйскія рэспублікі тады краіны, потым Літва, Латвія, Эстонія і Молдова. У сэнсе яны проста байкатавалі, там не праводзіліся? Нават не проста байкатавалі. Вот Молдова так проста байкатавала. Астатнія, акрамя таго, што байкатавалі, яны прыкладна ў той жа час, хто крыху раней, хто крыху пазней, плюс-мінус месяц, яны ў сябе правялі мерапрыемствы. Хто назваў это рэферэндум, хто назваў это апытанне, але яны задали насельніцтву сваіх рэспублік простае пытанне. Вы хочаце нашай незалежнасці? Вы хочаце незалежнасці Арменіі, Літвы, Латвіі, Эстоніі, Грузіі? І там таксама грамавым як бы вынікам, аглушальным вынікам, 90-80%, яны атрымалі вынік так. Мы хочам незалежнасці. Так што в этом сэнсе ладная частка,
траціна практычна галасавала за сваю незалежнасць. Forever. Юра, перш чым перайсці да аналізу гэтых лічбаў, наколькі яны важныя і ці яны зусім не важныя, я хочу просто сказаць пра легітымнасць. Так? Ну, легітымнасць вельмі часта прыгадваецца, Лукашенко нелегітымны, мы кажам, а вот гэты легітымны. Вось гэты рэферэндум просто адназначна, забей меня, быў нелегітымным, бо быў парушаны нават той самы Гарбачоўскі закон, па якім ён праводзіўся. Ну, я ўжо сказаў, што Верховны Суд БССР не прызначаў гэты рэферэндум. Калі Дземянцей вынес пытанне на сесію, мы, дэпутаты БНФ, просто заблакавалі галасаванне, і пытанне нават не было ўнесена ў павестку дня. Дземянцей не ведаў, куды яму дзевацца. Што ён скажа Гарбачову? Што рахманы і беларусы не хочуць саюза? Але Николай Иванович Дземянцей быў хітры мужик. Ён правёў заднім числом прызначэнне прэзідыумам Верховнага Савета. Правда, аказалася, крыху злукавіў, паседжання не было, а шляхам апытання. Але больш важная рэч, разумееш, вот я гэтую тэму, гэты раздзел пра рэферэндум сваёй кнізе назваў «Рэферэндум без права голасу». Вось мы, тыя, хто быў супраць Саюза, права голасу на гэтым рэферэндуме не мелі. Не, мы маглі прыйсці і прагаласаваць супраць, але што такое рэферэндум? Гэта яшчэ і магчымасць пагадзіць агітацыі. Так? Дык вось мы агітаваць супраць захавання СССР магчымасці не мелі адназначна. У пачатку сакавіка дэпутаты БНФ Зенон Пазняк, Галіна Семдзянова і я звярнуліся да старшыні радыёкампаніі БССР спадара Сталярова з просьбай даць нам 40 хвілінаў эфіру, патлумачыць, чаму мы супраць Саюза, чаму мы за незалежнасць і што незалежнасць нам прынясе. Нам адмовілі в эфіре. Ніякага эфіру мы вам не дадзім. То бок, ніхто з праціўнікаў магчымасці выказацца не меў. І выніку нам нічога не заставалася, як правесці ў абласных сталіцах, ну і ў Менску на плошчы Незалежнасці, там за суткі да галасавання быў праведзены мітынг, выступаў там Пазняк, іншыя выступалі, ну але афіцыйныя сродкі масавай інфармацыі, газеты просто нас разбілі як бы ўшчэнт, і вось у выніку, вынік гэтага так званага рэферэндуму 82% удзельнікаў Беларусі, тыя, хто прыйшоў, прагаласавалі за Саюз. Хаця ад агульнай колькасці грамадзян Беларусі, ну тых, хто жыў в БССР, гэта было крыху больш, здаецца, 55-56 толькі адсоткаў. Але справа ў тым, што літаральна праз 2 тыдні на вуліцы Менскую выходзяць рабочыя, знакамітыя страйкі, пра іх мы будзем гаварыць у наступных перадачах, і адным з патрабаванняў іх неэканамічных. Спачатку, конечно, там былі эканамічныя патрабаванні, там паніжэнне цэнаў, рост заробкаў, все это ясна. Але першым ці другім палітычным патрабаваннем было, ну першым было вывесці парткамы заводаў, а другім надаць дэкларацыі аб суверэнітэце статус канстытуцыйнай сілы. А праз яшчэ паўгады Верховны Суд прымае фактычна незалежнасць, галасуе за наданне дэкларацыі статусу канстытуцыйнай сілы, і вось тыя 82%, якія нібыта, ну я веру, што яны прагаласавалі за вось гэты Гарбачоўскі саюз, ніхто з іх, Юра, на плошчу там патрабаваць «верніце нам СССР» не выйшаў. У чым прычына? Так, але ведаеш, праз некалькі гадоў, у 94-м годзе яны выйшлі. Яны прыйшлі да выбарчых скрыняў і прагаласавалі за Лукашэнку. Не за Пазняка і не за Шушкевіча. А калі адказваць на тваё пытанне, што чаму так атрымалася, то ведаеш, ёсць пэўныя адрозненні паміж двумя паняццямі: легальнасць і легітымнасць. Легальнасць – это адпаведнасць законам, а легітымнасць – это признание народом права на ўладу, права вот этих людзей. І з легітымнасцю тады было складана, бо насамрэч тое, што мы перажывалі напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х гадоў, гэта, на мой погляд, рэвалюцыя без назвы. Зараз рэвалюцыямі часам называюць просто какую-нибудь шумную заваруху в якой-нибудь краіне, кажуць, вот это рэвалюцыя.
І яны маюць назвы, а вот тот працэс, які мы тада як бы засталі, які былі удзельнікамі, назіральнікамі, вот это і была сапраўдная рэвалюцыя, бо як бы, калі вызначаць рэвалюцыю як кардынальную змену сацыяльнага, палітычнага і грамадскага, эканамічнага ладу, то тое, што адбылося вот тады на мяжы 80-90-х гадоў, ну, это была сапраўдная рэвалюцыя. 90-е forever. Ну, а рэвалюцыі не адбываюцца на зялёнае святло, як той казаў. Рэвалюцыі не адбываюцца паводле закону. Рэвалюцыі супярэчаць законам. Вось. І канстытуцыя ў тым ліку. І канстытуцыя ў тым ліку, яны зметаюць гэты лад. І справа ў тым, што вельмі часта такое бывае, калі вот як бы праводзіцца какой-то рэферэндум, ці прымаецца какой-то закон, ці ўзнікае какой-то інстытут, і здаецца, што ён на стагоддзі, скажем так, было ў часы, не ведаю, французскай рэвалюцыі, расійскай рэвалюцыі, а праходзіць некалькі месяцаў, і все, а што это было? Якое там, умоўна кажучы, там в 17-м годзе пасля лютага, які такі камітэт думы, што это такое? Вот ёсць там часовы ўрад, вот ёсць бальшавікі, ёсць саветы, а камітэт, які тады здаваўся нечым, так этот рэферэндум. Жыццё працягвалася, сітуацыя мянялася, эліты працягвалі як бы сваю лінію, грамадства пераходзіла на новыя пазіцыі. Вот як гісторыкі распавядаюць, як, скажем, незалежніцкія памкненні пасля, вот, скажем, лютаўскай рэвалюцыі, як яны выбухападобна развіваліся ў Беларусі. Нібыта вот няма незалежнікаў, за некалькі месяцаў яны паўсталі. І далей абвяшчэнне Тое самае было і ў 91-м годзе. Ты маеш рацыю, вот рабочие уже выйшлі з гэтым лозунгам. Хаця, давай па шчырасці скажам, лозунг надання дэкларацыі аб суверэнітэце, як бы там канстытуцыйнай сілы, ну, у прынцыпе, это ім прапанавалі палітыкі. Я не думаю, што рабочие ввогуле разумелі, пра што ідзецца. Юра, я пагажуся, я нават прызнаюся. І пры гэтым, як бы рабочие не падымалі лозунг вельмі просты, ясны і выразны. Мы за незалежнасць Беларусі. І в этом сэнсе гэтым тлумачыцца і вот эти 80%, дарэчы, менш, чым в Украіне і в России, нават в России, як бы в сэрцы этой імперии. В сэрцы імперии проголосовало 71, в Украине, за Союз, в Украине 70, в Беларуси 82, это якраз сярэдзіна. Ну, а что тычыцца Азербайджану і ўсёй Цэнтральнай Азии, там за 90, паўсюль было. Вот. Але, як бы, ну, вот такая ситуация, что з аднаго боку, як бы, як казалі рымляне, неабходнасць ламае закон, а з іншага боку рэха вот этих 82%, яно потым адгукалася шмат разоў, у тым ліку і ў 94-м годзе, і нават дагэтуль цяперашніх інтэграцыйных гульнях. Юра, ну вось ты прыгадаў рабочыя страхі, пра іх мы будзем гаварыць у наступных перадачах, але ведаеш што? Ну так, вот я прызнаюся, магчыма, упершыню за колькі ўжо прайшло там 28 так гадоў, што гэты лозунг надаць дэкларацыі аб суверэнітэце статус канстытуцыйнага закона рабочым напісалі мы. Антончык, Голубеў, мы склалі, але, што натуральна, БНФ, тады, як Быкаў яго называў, быў авангард, так сказаць, авангард актыўнага грамадства, і палітыкі павінны былі гэта рабіць. Рабочыя выступілі вот за зарплаты, і гэта натуральна. Але, Юра, калі б рабочие былі супраць, ніякі Антончык, там, Навумчык, Голубеў, пазняк тады з Баршэўскім і Заблоцкім былі ў Злучаных Штатах Амерыкі, таму тут там спрабавалі пазняка падвязаць, но вот не атрымалася. Але ніхто з нас рабочым бы гэта не навязаў. Рабочие нас просто паслалі. Я менавіта это і хацеў сказаць, што тады никто из этих рабочих не сказал: ребята, пошли вы, мы вот там месяц тому проголосовали на союзном референдуме 82, не хочем мы вашей декларации, хай живе СССР. Такого не было. Сапраўды не было. І, магчым, вот то, што мы казалі пра легітымнасць, ну, ёсць вынікам у больш шырокім разуменні нейкай волі народа, ці, скажем, згоды
народа, згоды грамадства на існаванне той ці іншай фармацыі ці той ці іншай субстанцыі. А калі ўжо мы гаворым пра распад СССР, калі мы гаворым пра незалежнасць, то як бы там ні было, але тое, што ўжо амаль 3 дзесяцігоддзі Беларусь як незалежная краіна існуе, Беларусь жыве, яна, безумоўна, жыве па волі беларускага народа, бо калі б народ гэтага не хацеў бы, гэтага б, я думаю, не адбылося. У гэтым, напэўна, ёсць расшыфроўка гэтага такога вельмі складанага паняцця, якое з простымі словамі можна назваць народная легітымнасць. Forever.